чуў гэта Савелий, мой сябар дарагі. Да нас з России едуць ночные волки. Да-да, я это знаю, читал недавно прессе. Их будет 10-20, а может 100 ці 200. Ваўкоў харчуюць ногі, ваўкі глядзяць у лес. З ваўкамі жыць, дык мець ваўчынны інтэрфейс. Работа не волк, у лес не убежишь. А як же мы с тобою за вами будем жить? Вообще-то они просто попразднуюсь победу. Паглядзім, што тут будзе, калі яны прыедуць. Обяжуць они ўсіх носить оранжевую ленту. А хто гаворыць на трасянцы, пазбавіцца акцэнту. Ваўка харчуюць ногі, ваўкі глядзяць у лес. З ваўкамі жыць, дык мець ваўчынны інтэрфейс. Работа не волк, у лес не убежить. Ну а як же мы с тобою, крыша, с волками будем жить? Ваўчыныя законы вязуць яны сюды. І прымхі забабоны, і Сталин правадыр. А нас поселишь где-то тросяночных таких. Я понял, крыша, это позорные волки. Ваўкоў харчуюць ногі, ваўкі глядзяць у лес. З ваўкамі жыць, дык мець ваўчынны інтэрфейс. Работа не волк, у лес не убежить. А як же мы с тобою с волками будем жить? Ваўкоў харчуюць ногі, ваўкі глядзяць у лес. З ваўкамі жыць, дык мець ваўчынны інтэрфейс. Калі ты з імі танчыш, калі з ваўкамі скачаш, тады маскоўскі воўк табе